Верхні парожак в хатніх умовах я вам рэгуляваць не рэкамендую. Гэта нескладаная аперацыя, але ўсё ж таки яна патрабуе адпаведнай кваліфікацыі і яна патрабуе адпаведнага інструменту. Ніжні парожак вы сможете атрэгуляваць в хатніх умовах. І менавіта ён звычайна на гітарах, якія не даведзены майстрамі, на танных гітарах усталёўваецца звычайна крыху вышэй, чым гэта патрэбна. І менавіта таму мы будзем ім займацца. Што нам спатрэбіцца? Па-першае, нам спатрэбіцца string winder, не буду называць яго па-беларуску. Гэта вось такі інструмент для таго, каб хутка аслабляць калкі. І вось тут ёсць у яго вось такая выемка, якая дазваляе даставаць вось гэтыя піны. Вось гэтыя запінкі па-ангельску маюць назву піны. І мне здаецца, таксама не варта іх перайменоўваць, будзем называць іх пінамі. Гэтая выемка на string winder зроблена адмыслова для таго,